Євангеліє паводле Яна. Єзус сказаў юдэям: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто захавае слова маё, той не ўбачыць смерці ніколі». Тады юдэі сказалі яму: «Цяпер мы даведаліся, што ў табе злы дух. Абрагам памёр і прарокі, а ты кажаш: калі хто захоўвае маё слова, той ніколі не пакаштуе смерці. Няўжо ты большы за айца нашага Абрагама, які памёр? Прарокі таксама памерлі. Кім ты сябе робіш?» Езус адказаў: «Калі я сам сябе буду праслаўляць, то мая слава нішто, але тым, хто праслаўляе мяне, ёсць Айцец мой, пра якога вы кажаце, ён ваш Бог. Вы яго не ведаеце, а я ведаю яго. І калі б я сказаў, што не ведаю яго, я буду ілгуном, падобным да вас, але я ведаю яго і захоўваю ягонае слова. Абрагам, айцец ваш, рады быў убачыць дзень мой, і убачыў і узрадаваўся». На гэта юдэі сказалі яму: «Табе няма яшчэ 50 гадоў, і ты бачыў Абрагама?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, раней, чым з'явіўся Абрагам, я ёсць». Тады яны схапілі камяні, каб кінуць у яго, але Езус укрыўся і выйшаў са святыні.